Гэта было так давно, што, можа, і не было ніколі. Але людзі кажуць. Вось у адным такім далёкім месцы жылі звычайныя людзі. Увесь год у працы ды турботах. Увогуле, людзі як людзі. У тым сяле звычай быў. Які чалавек як састарыцца, яго саджалі ў човен і адпраўлялі па рацэ у густы туман, каб задарма хлеб не еў, калі ўжо працаваць не можа. А ў тым сяле жыў адзін чалавек. Было ў яго шмат дзяцей і унукаў, і ўсе ўдалыя, добрыя, любілі яго. Стараліся не пакрыўдзіць. Але калі як атрымоўвалася, Да порося звезда зелененький, да венок мое зеленое. Зусім састарыўся той чалавек, стаў сівы як лунь, і чуе дрэнна, і бачыць няважна. Адны клопаты з ім. Да поева звезда зелененький, да венок мое зеленое. Вышел держничный паничек, да венок мое зеленое. Ай-яй-яй-яй-яй! Суседзі смяяліся, а потым наракаць пачалі, таму што стары гэты ўжо нічога талковага зрабіць не мог. Схавалі дзеці старога ў пограб, ад іншых вачэй далёка. Сталі цішком насіць старому есці і піць. Доўга так жыў стары ў пограбе. Ні на што не скардзіўся, за ўнукамі глядзеў і сына з нявесткай розуму вучыў. Тыя пыталі, калі ідзе што сеяць, як за скацінай глядзець і калі ўраджай пачынаць збіраць. Але год на год не прыходзіцца. Па восені не сабралі сяляне ўраджай, ні бруквы, ні капусты, ні зерня ніякага. І настаў ім вялікі голад. Усім стала блага і людзям, і скаціне вясковай. Усім. Прынеслі дзеці старому апошні хлеб. А ён паглядзеў на іх і кажа: « Вы, кажа, здзярыце з хат стрэхі ды намалаціце тую салому. Зразумелі? Паслухалі дзеці старэнькага бацьку. Бачуць, зерня так шмат, што і да новага ўраджая хопіць. Суседзі, вядома, тут як тут. Пытаюць, адкуль столькі хлеба. Ну, а дзеці не адразу, але потым усё пра айца і расказалі, што ўвесь гэты час ён у пограбе жыў, і што ён навучыў з даха салому сабраць і зерня намалаціць. Доўга яшчэ жыў старэнькі айцец. А людзі з таго часу пачалі старых паважаць, служыць ім і шанаваць.